Справа нумар 8. Маклауды гарадзенскіх лясоў. Дзіўныя істоты з мячамі. Гісторыя з'яўлення і сыходу. Многія гарадзенцы бачылі гэтых вар'ятаў на вуліцах. Многія асцерагаліся, хтосьці проста круціў пальцам ля скроні, хтосьці абыходзіў стараной, а іншыя блыталі з рыбакамі. Хто яны? Чым небяспечныя ці, наадварот, карысныя прадстаўнікі фаўны гарадскіх дзівакоў? Мы гістарычна-дэтэктыўнае агенцтва «Юрыдыка» і сёння будзем даследаваць справу пра таямнічых дзівакоў з драўлянай зброяй, якіх яшчэ некалькі гадоў таму можна было сустрэць у лясах блізка Гародні. Тым часам вы, шаноўнае панства, падпісвайцеся на наш канал, стаўце пальцы ва ўсе бакі. Пачынаем. Падазраваныя. Тыповы партрэт у натуральным серадовішчы, у лесе. Людзі маладога ўзросту абодвух палоў. Даўгавалосыя, у фэнтэзійных строях, узброеныя мячамі, пікамі, алебардамі, лукамі і іншымі кавыраламі, зробленымі з дрэва. Месца дзеяння. Ваколіцы Гародні. Бераг Нёмана ля вёсак Кашэўнікі і Пагараны, узбярэжжа Нёмана ва ўрочышчы Грандзічы, а таксама грамадскі транспарт і вуліцы горада. Улікаў няшмат. І гэта зацягнула мяне ў роздумы. Шмат чутак, успамінаў і сведчанняў ад жыхароў горада. Думкі варушыліся ў галаве і круціліся, як кадры з уладара пярсцёнкаў, перамешаныя дзесяткамі пераглядаў. Я лавіў думкі пінцэтам мантажыста і склеіваў у адну кінастужку ў сваёй свядомасці. Ціха трэскатаў праектар у галаве. Карціна намалёўвалася фэнтэзійная. Першыя звесткі тычацца прыканца 90-х гадоў 20-го стагоддзя. Сведка ананімус з дзевятоўкі апісвае гэта так. Даем пераклад на чалавечую мову са спробай захаваць манеру. Ну, бля, мы з пацанамі ля падзіка сядзім такія, ну, типа размаўляем, понял? Бачым тых валасатых. Ну, чмыры такія ў касухах, і типа мячы ў іх тырчаць за спіной. А мы чо? А мы просто паржаць крычым ім: Маклауды! А яны, блядь, долбанутыя, двухметровыя дрыны свае выцягнулі і на нас бягут. Ну нахер. Адзін са сведкаў назіраў у 2000 годзе на прыпынку Пінск-дрэў насупраць 29-й пошты іншую сітуацыю. Міліцыянер спрабаваў выцягнуць з похваў здаравенны меч, а побач стаяў хлопец гадоў 20. На зямлі быў заплечнік раскрыты. Пэўна, хлопца затрымалі на праверку, а ён усміхаецца так, а міліцыянт аж пачырванеў ад напругі і кажа: «Пэўна, насамрэч драўляны, валі давай». Зафіксаваныя кропкі ў горадзе, у якіх канцэнтрацыя нашых дзівакоў была найбольшай. Самая папулярная – вуліца Дамброўскага, канцавы прыпынак аўтобуса нумар 20. Зразумела, зручны выхад у лясы блізка горада. Тым больш, што жыхары вуліц Урублеўскага, БЛК Дамброўскага неаднакроць бачылі, як у накірунку канцавога прыпынку цягнуцца ці па аднаму, ці кубкамі нашыя падазраваныя. Адзін са сведкаў рыбакоў распавядаў, што па дарозе да лесу на хутарох жылі 3 брыдкія сабакі, невялікіх памераў, але злобныя і кусючыя. Праважалі амаль усіх брэхам і спрабавалі пагрызці за лыткі. І вось аднойчы ранкам ён бачыў на тым шляху перад сабою 3 маладзёнаў у дзіўных плашчох і з палкамі за спінай. То як толькі пачаўся брэх, і 3 камякі поўсці пачалі набліжацца, хлопцы адным рухам выцягнулі свае палкі, якія выглядалі як мячы, і роўным крокам пайшлі па полі да брахучых сабак. Бойка была кароткай. Пераможцы відавочныя. І, як кажа сведка, з тых часоў, пачатак 2000-х, цытую: «Як гэтыя пачалі ў лес хадзіць, сабакі на рыбакоў не кідаліся, бо ў іх вуды вельмі на мячы падобныя». І такіх баек даволі многа. Аднак ці дапамогуць нам байкі? Магчыма. Следства зайшло ў кола легендаў і пабрахушак. Так не мусіць быць. Дадамо дэталяў да групавога партрэту падазраваных. Сведкі чулі, што ў іх ёсць сама назва
ралевікі, і што яны карыстаюцца імёнамі з сярэднявечча ці з кнігаў прафесара Толкіна і пана Анджэя Сапкоўскага. У горадзе маскіруюцца пад цывільных, аднак у лесе апранаюцца ў сярэднявечнае ці, на іх слэнге, дурацкае. Яны ўзгадваюць тапонімы землі драконаў, Велесава горка, паляна барсука. Вось гэтае апошняе нават вядома многім гарадзенцам. Паляна з месцам пад вогнішча заўсёды прыбіраецца ад смецця і да эпохі каранавіруса рэгулярна занятая пад нейкія движухі са сцэнамі сярэднявечча і постапакаліптычнага жыцця. Следства можа зрабіць папярэднія высновы. Усе мы ведаем рух гістарычнай рэканструкцыі. Рыцарскія клубы, фэсты і ўсё такое. Падазраваныя блізкі да гэтага, аднак не падпадаюць. Назва «ралевікі» уяўна ўказвае на некае тэатралізаванае дзейства, але ж прытым падазраваныя не афішуюць сваёй дзейнасці. У галаву лезе role-playing game і рознае блізкае. Толкіністы, якія ледзь не маліліся на трылогію Толкіна ў 70-е на захадзе і стваралі хобіцкія ігрышчы з неверагоднай колькасцю алкаголя ў лясах пад Пецярбургам у пачатку 90-х. Вельмі падобна, толькі не б'ецца. Нашыя падазраваныя не носяць шторы на плячох у горадзе і не запісваюцца эльфамі па нацыянальнасці. Трэба звярнуцца да іншых крыніцаў. Знайсці зачэпку дапамагло супадзенне. Ці супадзенне? І логіка. Падазраваныя маладыя людзі. У часы апошняй актыўнасці ад 15 да 40 гадоў. На пачатку актыўнасці ў 1998-99 пэўна вучыліся. А дзе? Па характары дзейнасці ці мастацтва, ці... Ёсць дзве прывабныя установы. Кулёк і ліцэй нумар 1. Кулёк сумнеўна, там занятасць студэнтаў амаль 24/7. Ліцэй больш верагодна. У пачатку свайго існавання гэта была выспа свабоды і творчасці. І мы звярнуліся да выпускнікоў ліцэя першага і другога выпуску, і яны далі нам цікавыя сведчанні. У 1997-98 гадах у ліцэі былі праведзены дзве ролевыя гульні жывога дзеяння. Дэтэктыўная гульня «Паром» і «Новы год у бедламе». І гэтыя гульні былі прывезены ліцэйскім псіхолагам з навуковага семінару. Каб даведацца пра тое больш падрабязна, прыйшлося капаць. Аказалася, ролевыя гульні жывога дзеяння знаходка псіхатэрапеўтаў і тэатральных педагогаў. Яны мадэлююць жыццёвую сітуацыю з усімі яе канфліктамі і магчымасцю вырашыць тыя канфлікты, тым самым уратаваць сябе ад памылак і правалаў у звычайным жыцці. Кожны з удзельнікаў атрымлівае ад стваральнікаў гульні ролю, дзе апісаны характар, гісторыя і задачы персанажа. Зразумела, для афарбоўкі і лягчэйшага ўспрыняцця фармат гульняў можа быць дэтэктыўным і прыгодніцкім і фэнтэзійным. Субкультура пачалася менавіта з ліцэя нумар 1 на БЛК. І нават сфармавалася некалькі клубаў. 2 гады адзін з клубаў існаваў як гурток на базе Цэнтра дзіцячага і юнацкага турызму на завулкі Тэлеграфным 2. Праўда, па дакументах значыўся як гурток літаратурнага краязнаўства. І гарадзенскія ралевікі праводзілі ў 2006 і 2008 гадах гульні, на якія прыязджалі ўдзельнікі з усёй Беларусі. 2 разы на беразе Нёмана паўставаў гарадок з дзікага захада з салонам, бардэлем і крамамі, рэзервацыя сіў, прыіск, паселішча трапераў і 250 чалавек 3 дні гуляліся ў дзікі захад. Аказалася, што гадамі узімку гарадзенскія ралевікі збіраліся на начныя тактыка-стратэгічныя гульні з сярэднявечнай драўлянай зброяй з серыі «Каралеўства ламіжан». Змрочная фэнтэзі. Ну, а пра серыі дэтэктываў у стылі Fallout 2 то можна і не ўзгадваць. І нібыта ўсё зразумела і лагічна.
Нават ёсць нагода для гонару за сваіх гарадзенскіх дзівакоў-ралевікоў. Яны не пра эскапізм, уцёкі ў выдуманы сусвет, яны пра развіццё. А што ў такой дзіўнай форме, то хай ім. Ці яны шкодныя? Пэўна, не. Сацыялізацыя падлеткаў гэта відавочна. Амаль 20 год існавання субкультуры, а ўзроставы склад прыкладна роўны. А значыць, ідзе пераймальнасць. Лес прыбіраюць зноў жа. Чаму ж яны зніклі? Няўжо толькі з-за каранавіруса? Мы здагадваемся. Аднак не можам агучыць свае высновы. Бо з нас узялі страшную клятву. А што думаеце вы? Стаўце падабайку, калі зайшло наша расследаванне, пішыце ў каментарах вашыя думкі. Абмяркуем. Справа не закрыта. На сувязі. Расследаванняў яшчэ шмат.